Сёння наш занятак будзе працягам папярэдніх. Акрамя таго, я хацеў бы адказаць на запыт, які быў у мінулы раз. Гэта пра рызыкі для горада Вільні. І вось я папрацаваў трошкі як з дакументамі, так і называецца у палях, то есть з аналізам моў, якія могуць спрыяць узнікненню тых ці іншых рызык. І вось спачатку я вылучыў для таго, каб зрабіць матрыцу рызык Вільні, я все-таки зрабіў запіс такіх умоў спецыфічных асаблівасцяў горада, якія спрыяюць або не спрыяюць гэтым рызыкам. Ну, першая, конечно, асаблівасць — гэта геаграфія прыроднай умовы, таму што горад узнік і развіваецца у даліне ракі Нярысь, і плюс маленькая рашолка ёсць яшчэ Вільнялы, дастаткова хуткім цячэннем. Вось гэты узгорысты рэльеф, старая забудова, гістарычная забудова, ну і, конечно, ўплыў клімата паўночна-ўсходняй Еўропы. Ну, размяшчэнне даліне рэк — это, па-першае, павышаная рызыка падтапленняў і ліўневых паводак, потому што невялікія вуліцы, вось гэты горысты характар, узгорысты характар, ён спрыяе, што магутныя потокі пры выпадзенні дажджу яны могуць моцным потокам збірацца, ну і, конечно, не нават разбураць некую інфраструктуру. Плюс узгорысты рэльеф і старая забудова, маленькія вузкія вуліцы — гэта адразу складанасці для, напрыклад, эвакуацыі, для руху пажарнай службы або хуткай медыцынскай дапамогі. Ну і узгорысты рэльеф — гэта павышаная рызыка, напрыклад, опаўзняў пры моцных дажджах або пры марозным пераменлівым надвор'і. Ну, ось гістарычна, нават у цяперашні час вядомы пра знакаміты опаўзень на гаре Гедэміна пасля дажджоў, які, праўда, адкрыў гістарычную загадку. Это пахаванне нашых славутых герояў паўстання 1863 года. Ну, а клімат паўночна-ўсходняй Еўропы, ён уплывае перш за ўсё на сезоннасць. Тое, што ёсць, могуць быць летнія хвалі спёкі, зімовыя маразы. Ну і гэта ўсё ўплывае на сістэмы жыццезабеспячэння, сістэмы жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Вялікая доля гістарычнай забудовы, тут гэта ўсё ўплывае на тое, што будынкі не разлічаны на сучасныя нагрузкі, на сучасныя нейкія надзвычайныя сітуацыі, напрыклад, магутныя пажары, не дай бог, выбухі або землятрусы. Ну і, конечно, вот эта гістарычная забудова, яна ускладняе, абмежоўвае, правильно сказаць, мабыць, магчымасці мадэрнізацыі, умацавання, як такі папярэдні этап перад рызыкамі. Шчыльнасць насельніцтва і транспарту. То есть гэта вялікая шчыльнасць насельніцтва — это патэнцыял для масавых наступстваў нават пры лакальнай нейкай аварыі. Ну і, напрыклад, заторы, як я ўжо гаварыў, вузкія вуліцы — это могуць спрыяць заторам пры нейкіх крытычных момантах. Крытычная інфраструктура, ну, па-першае, горад з пункту гледжання сістэм жыллёва-камунальнай гаспадаркі моцна цэнтралізаваны. Это цеплазабеспячэнне, водазабеспячэнне, электрасеткі. Ну і яны маюць вузлы, рызыкоўныя вузлы, збой якіх могуць пакутаваць цэлыя раёны. Чыгунка і аўтамагістралі праходзіць праз горад або каля горада, то есть гэта пры транзіце небяспечных грузаў таксама ўзнікае рызыка. Рызыкі хімічных і пажарных аварый. Не так даўно была на прыгараднай станцыі вялікая аварыя, калі цыстэрны з палівам і з хімічнымі рэчывамі загарэліся, ці іх падпалілі, ну, невядома, дакладна я не вызначаў, там не знайшоў вынікаў расследавання, але гэта была дастаткова вялікая рызыка і для гарадской тэрыторыі з пункту гледжання, напрыклад, дыма ад гэтага пажара. Наяўнасць аэрапорту ў межах гарадской агламерацыі, ну, рызыка тут дастаткова нейкай надзвычайнай сітуацыі малая, але высокі патэнцыял наступства пры інцыдэнтах. Таксама не так даўно быў інцыдэнт з самалётам, які ўпаў, праўда, не на забудаваную тэрыторыю, але тым не менш, я калі бываю ў Вільні і гляджу, як над старым горадам на пасадку ідуць самалёты пасажырскія, для мяне это заўсёды такая трошкі, называецца, мандраж пачынаецца.
Дэмаграфія, сацыяльныя фактары. Но колькасць людзей у горадзе моцна вагаецца, то есть людзі некаторыя ў Вільню прыязджаюць з іншых гарадоў Літвы, там на вучобу, на працу, прыязджаюць шмат турыстаў, і вось гэтая высокая дзённая міграцыя, яна можа ўплываць, напрыклад, на складанасць, на павелічэнне, то есть на павышэнне складанасці для дакладнага павяшчэння і ўліку навогуле людзей, то есть каго апавяшчаць, як апавяшчаць, на якіх мовах. А наяўнасць уразлівых груп, то есть наяўнасці пажылых людзей, вялікая колькасць студэнтаў, людзей без пастаяннай рэгістрацыі, і гэта ўсё патрабуе асобных планаў эвакуацыі і інфармавання. Дарэчы, у Вільні на сайце гарадской адміністрацыі вісіць гарадскі план эвакуацыі. То есть это не той план крызіснага кіравання, як у польскіх гарадах, это трошкі іншы план, то есть самі рызыкі там мала прапісаны, але планы эвакуацыі, у тым ліку для вось гэтых уразлівых груп, яны ёсць. Культурная і моўная разнастайнасць, як я ўжо гаварыў, што это ўплывае на то, што апавяшчэнні пры розных надзвычайных сітуацыях павінны быць шматмоўнымі і зразумелымі. Лічбавая кіберзалежнасць, то есть, Літва ўжо вельмі моцна перайшла, то есть мае высокі дастатковы ўровень лічбавізацыі дзяржпаслуг, транспарту, банкаў, а яны ўсе залежаць ад IT-тэхналогій, і зразумела, што кібератакі яны могуць мець рэальныя наступствы, у тым ліку і фізічныя. Інфармацыйныя рызыкі – это наяўнасць дэзінфармацыі ў соцсетках, якія могуць павялічвацца ў крызісных сітуацыях, ну і, конечно, рызыкі панікі і недаверу да афіцыйных паведамленняў. Шостая група вот этих асаблівасцей Вільнюса – гэта геапалітычны і бяспекавы кантэкст, то есть это блізкасць да межаў з Беларусю, Калінінградскай вобласцю Расійскай Федэрацыі, то есть гэта павышаная ўвага да гібридных нейкіх ваенных сцэнараў, рызыкі паветраных інцыдэнтаў, тут можна узгадаць і паветраныя шарыкі, якія ляцелі з паўдзённага ўсходу да Літвы і да Вільні. Это розныя правакацыі, міграцыйны ціск і так далее. Ну і сталічны статус, таму што канцэнтрацыя органаў улады, дыпламатычных місій, сметах таксама стварае пэўныя напружанасці. Ну і больш высокая мэтазначнасць у крызісах. І сёмая група – гэта арганізацыйныя паводзінскія фактары, то есть тут можна так сказаць, што можна гаварыць пра ўзровень гатоўнасці насельніцтва Вільні да надзвычайных сітуацый. Па-першае, нават гэта ў гарадскім плане эвакуацыі прапісана пра абмежаванасць ведаў, пра сховішчы, пра планы эвакуацыі гэтыя і пра сігналы трывогі. Ну і высокая залежнасць ад сучасных каналаў апавяшчэння, то есть смартфоны і інтэрнэт, яны вельмі ўразлівыя пры маштабных збоях. І роля радыё і фізічных сігналаў яна застаецца крытычнай. Так што вось калі гэтыя асаблівасці перавесці на рызыкі, то атрымаецца вось такая матрыца. Ключавымі тут высновамі можна сказаць, што гэта з'яўляецца розныя кібератакі, все што на чырвоным фоне. Это кібератакі на крытычную інфраструктуру, это розныя гібридныя пагрозы. Ну і заўважце, пандэмія, масавыя захворванні. Гэта звязана вот якраз з высокай канцэнтрацыяй насельніцтва і з высокімі потокамі турыстаў. То есть турысты прыязджаюць з розных краін, кожны з іх чалавек гэта носьбіт сваіх, называецца, мікробаў, вірусаў і так далее. Так што верагоднасць дастаткова вялікая, ну і развіццё гэтай сітуацыі можа мець катастрафічныя наступствы. Сярод вялікіх рызык гэта экстрэмальныя метэаўмовы, то есть это мароз, моцны мароз зімой і спёка летам. Гэта працяглыя збоі электра- і цеплазабеспячэння, гэта нават звязана такая як бы ланцуговая рэакцыя, гэта паводка, яна можа быць, яна верагодна ўсё роўна. Ну тут трэба дадаць паводка і затапленне асобных вуліц. А ваенная эскалацыя ў рэгіёне, яна шмат дзе прапісана ў літоўскіх дзяржаўных дакументах. Ну і ось, калі паглядзець, рэдка могуць быць, але ўсё-такі з сярэднімі наступствамі это прамысловыя аварыі з пажарамі, хімічным забруджваннем, ну і транспартныя аварыі пры перавозцы небяспечных грузаў і наступны ўплыў на навакольнае асяроддзе. Ось. Але, то есть, калі вось гаварыць пра гэтую матрыцу рызык для Вільнюса, то можна так сказаць, што па-першае, гэтыя рызыкі паказваюць, што патрабуецца пастаянная гатоўнасць, пастаянная прафілактыка, сцэнарнае планаванне,
дзяржаўныя структуры літоўскія павінны каардынавацца паміж сабой, карэктаваць планы бесперапынна, ну і рыхтаваць насельніцтва. То есть насельніцтва павінна ведаць і пра гэтыя рызыкі, і пра спосабы памяншэння гэтых рызык. Ну і ў мінулы раз было пытанне пра радыёсігналы. Так сапраўды, дарэчы, аказалася, што то есть даследаванні як дакументаў, так і першых дакументаў і рознай інфармацыі пра радыёсігналы паказала, што мясцовыя радыёстанцыі яны не у іх няма абавязка ў шмат якіх краінах Еўрапейскага Саюза трансляваць вот эту тэрміновую інфармацыю з сістэмы грамадзянскай абароны, то есть сістэм пра апавяшчэнні. Вось, то есть то, што яны будуць апавяшчаць, гэта іх функцыя інфармавання насельніцтва. Але ў Еўрапейскім Саюзе асноўны абавязак, які прапісаны у дырэктыве, адной з дырэктыў, гэта сістэма EU-Alert, якая выкарыстоўвае тэхналогію рассылкі экстранных паведамленняў непасрэдна на мабільныя тэлефоны. Але тут трэба памятаць, што як я ўжо гаварыў, пры розных надзвычайных сітуацыях мабільныя тэлефоны могуць не працаваць, перадаючыя станцыі могуць не працаваць. Так што зараз шмат якія ўжо дзяржаўныя структуры заклапочаны гэтым, як стварыць надзейныя сродкі, як мець надзейныя сродкі перадачы інфармацыі. Ну і хутчэй за ўсё, конечно, радыё будзе заставацца, то есть FM-радыёстанцыі, і яны будуць заставацца як адна з крыніц апавяшчэння аб надзвычайных сітуацыях. Ну, перш за ўсё, конечно, это на першым месцы па спосабу, называется, дайсці да спажыўца гэтай інфармацыі. Гэта будуць сірэны грамадзянскай абароны, то есть такі гукавы сігнал працягласцю 3 хвіліны. Гэта азначае, што некая ёсць надзвычайная сітуацыя, трэба ўжо праверыць, што за надзвычайная сітуацыя. Вось як у Польшчы гэта СМС-апавяшчэнне. Ну і шмат дзе ў некаторых краінах уводзяць ужо дадаткі да мабільных тэлефонаў, для смартфонаў, для апавяшчэння, такога апавяшчэння. Пачаць занятак эту частку я хочу з фразы, якую многі з нас хаця бы ўжо раз сказалі або думалі. То есть гэта не пра мяне, некая надзвычайная сітуацыя, гэта не пра мяне, гэта дзесьці далёка, гэта не закране маё жыццё. То есть гэта натуральная рэакцыя псіхікі, і яна дапамагае жыць у свеце, дзе занадта шмат трывожнай інфармацыі. Ну, а беларусы менавіта якраз, асабліва тыя, якія за мяжой Беларусі, яны дастаткова знаходзяць такім пастаянным трывожна-псіхічным стане. Але у пытаннях бяспекі вось гэтая рэакцыя, яна становіцца самай небяспечнай ілюзіяй. Таму што сучасныя канфлікты і крызісы, яны паказваюць, што каб пацярпець, каб нешта да вас называецца прыляцела, не абавязкова жыць у зоне баявых дзеянняў. То есть мы залежам ад электрасетак, мы залежам ад інтэрнэту, мы залежам ад гарадскога транспарту, ад інфармацыі, ад іншых людзей. І гэта ўсё мы. І нават без адкрытых, нават у краінах, так говорить, не ідзе вайна, людзі сутыкаюцца з ціскам дэзінфармацыі, адключэннем вось гэтых сетак, страхам і абмежаваннямі. Ну і адны з самых моцных пагроз, рызык, які існуюць у цяперашні час, яны быццам бы, то есть у нашых матрыцах, якія паказваюць для Польшчы, для іншых краін, яны знаходзяцца дзесьці там у левым ніжнім куту. Але яны маюць вельмі моцныя наступствы. Гэта так званыя CBRN рызыкі або хімічныя, біялагічныя, радыяцыйныя і ядзерныя рызыкі, пагрозы. То есть гэта рызыкі, быццам бы яны здаюцца чымсьці з фільмаў катастроф, але гісторыя сучаснасць паказваюць, што яны ўзнікаюць не толькі падчас вайны, але і ў мірны час, у выніку аварыі, халатнасці або саботажу. І вот досвед еўрапейскі, нават досвед, я паказаў некаторыя прымеры, паказваюць, што гэтыя рызыкі могуць узнікаць вельмі часта. І галоўная іх небяспека ў тым, што пагроза гэтая часта небачная, і менавіта тут вельмі важны просты і дакладныя прынцыпы дзеянняў.
Ну вось хімічныя аварыі найбольш такія вядомыя, это цэлы ланцужок выбухаў, пажараў на хімічных прадпрыемствах Германіі, Францыі, Італіі, і з выкідамі хімічных рэчываў небяспечных, гэта уцечкі небяспечных рэчываў пры транспартных аварыях, это звычайна чыгуначныя аварыі нейкія. Шмат біялагічных інцыдэнтаў, гэта і пандэмія ковіда, вот такі класічны прыклад біялагічнай пагрозы без выбухаў і папярэджанняў, які прывёў і да вялікай колькасці смерцяў, памятаеце, так, і да вялікіх наступстваў для здароўя, і перагрузка сістэмы аховы здароўя, вельмі моцнае абмежаванне руху і эканомікі, і нават недахоп медыцынскіх рэсурсаў не толькі для ліквідацыі наступстваў гэтай пандэміі, але і нават для іншых захворванняў. Або, напрыклад, гэта ўспышкі інфекцыі ў розных лабараторыях, медустановах там во Францыі, в Германіі, Брытаніі. То есть выпадкі парушэння біябяспекі, калі супрацоўнікі выпадкова заражаліся патагенамі. Ну і хаця гэта пагроза была лакальная, але патэнцыйна яна была маштабная. Ну, радыяцыйныя аварыі, па-першае, это Чарнобыльская зона, нягледзячы на тое, што Чарнобыльская катастрофа здарылася ў 1986 годзе. Пастаянна тут адбываюцца другасныя інцыдэнты. Перш за ўсё, вялікая небяспека гэта розных пажараў, лясных пажараў, тарфяных пажараў у зоне адчуждзення і перамяшчэнне вось гэтых прадуктаў згарання на вялікія адлегласці ветра. І фон сапраўды можа павышацца, і гэта прыводзіць да таго, што маніторынг, радыяцыйны маніторынг павінен весціся па ўсёй Еўропе. Акрамя таго, аварыйнай сітуацыі на атамных электрастанцыях, якія выражаюцца ў незапланаваных адключэннях рэактараў, з праблемах з ахаладжэннем або з нейкім абсталяваннем гэтых атамных электрастанцый. І гэта нават не катастрофа, але гэта прыклад таго, што тэхналагічная рызыка на атамных энергетычных аб'ектах яна пастаянна існуе. Ну і, конечно, гэта ядзерныя інцыдэнты і рызыкі. Перш за ўсё, гэта, мабыць, прыклад можа быць, это Запорожская атамная электрастанцыя, якая з 22 года эксплуатуецца ў зоне баявых дзеянняў, і літаральна вот некалькі дзён назад місія МАГАТЭ вымушана была выходзіць вось на гэтую межу, на фронт. Была дамоўленасць пра спыненне ваенных дзеянняў для таго, каб аднавіць энергазабеспячэнне гэтай атамнай электрастанцыі, тому што электрастанцыя не толькі сама выпрацоўвае, дарэчы, это самая вялікая электрастанцыя ў Еўропе, не толькі сама выпрацоўвае электраэнергію, але для яе дзейнасці, яе агрэгату таксама павінна паступаць электраэнергія знешняя. І вот эта рызыка пастаянная, яна стварае вось эту Запорожскую АЭС такой бомбай запаволенага дзеяння. Ну, акрамя таго, да ядзерных інцыдэнтаў можна аднесці это страты розных радыеактыўных крыніц, якія выкарыстоўваюцца там у медыцыне, у дыягностыкі матэрыялаў, шчыльнасці матэрыялаў, і такія выпадкі былі там, напрыклад, дзесьці ў балканскіх краінах, у Румыніі, і ў усходняй Еўропе. Ну і гэта вельмі небяспечна, таму што такія вот радыеактыўныя крыніцы, там ампулы там медыцынскія ці што, яны могуць стаць як бы асновай для бруднай бомбы, то есть забруджванне, радыеактыўнае забруджванне без ядзернага выбуху. То есть можна, вот калі паглядзець нават на гэтыя ўсе прыклады, можна зразумець, што вот это інцыдэнты хімічныя, біялагічныя, радыяцыйныя, ядзерныя, яны часта не выглядаюць драматычна ў момант узнікнення і могуць пачацца, напрыклад, з нейкай чалавечай памылкі, з пажару, нейкай паломкі абсталявання. І яны небяспечныя, таму што пагроза не адразу бачная. Ёсць пэўная затрымка з распазнаваннем гэтай пагрозы, но часам не хапае нават простых ведаў у насельніцтва. Так што вельмі важна для такіх рызык, для такіх пагроз рыхтавацца. Ну, як распазнаць небяспеку? Вот калі мы гаворым пра хімічную небяспеку, то есть ёсць набор таких ускосных прыкмет. Раптам у асяроддзі, там, дзе вы знаходзіцеся, з'яўляецца нейкі рэзкі незвычайны пах, або такі як метал, або хлор, або часнаком, або гарчыцай. Пачынаецца раздражненне вачэй, горла, скуры. Можа з'яўляцца раптоўная млоснасць, галавакружэнне, або, напрыклад, у
пачынаецца такое массовое дрэннае самаадчуванне людзей вакол. То есть і вот даже нават украінскі вопыт показывае, што у выпадках хімічнай небяспекі людзі часто спачатку думаюць пра нейкае звычайнае атручванне і губляюць час. Ну, атручванне, напрыклад, харчовае нават, то есть штосьці з'еў. Ну і ось калі паглядзець вот на мапу, это я паспрабаваў праз ChatGPT зрабіць мапу хімічных прадпрыемстваў у краінах Еўрасаюза. Ну, правда, ён трошки там, ён сапраўды толькі Еўрасаюз взяў, не взяў там большасць краін Югославіі, там Румынія адсутнічала, Беларусь амаль што ніяк, там страны Балтыі, але тым не менш. Вот хімічную небяспеку ў Еўропе яны вызначаюць рэчывы штодзённага выкарыстання. То есть это не нешта экзатычнае. То есть это рэчывы, там, хімічная сыравіна, але іх усе гэтыя рэчывы аб'ядноўвае тое, што пры аварыях, уцечках або пажарах яны могуць прывесці да масавага паражэння людзей без відавочных папярэджванняў. І што важна разумець? Важна разумець, што найбольш небяспечнымі з'яўляюцца не нейкія там рэдкія ваенныя рэчывы, там як это там навічок знакаміты атрута, якую там выкарыстоўваюць шпіёны. Вось, то есть это не рэчы, это не такія рэчывы, а рэчывы, якія шырока выкарыстоўваюцца ў прамысловасці, энергетыкі, сельскай гаспадарцы і транспарце, нават у бытавых умовах. У вас шмат небяспечных рэчываў. Напрыклад, розныя бытавыя хімікаты, там для прачысткі труб, для мыцця яны могуць утрымоўваць небяспечныя рэчывы, хлор, там гідраксід натрыя і так далей. Вось, так што пагроза часта гэтая небачная, без паху, з адкладзеным эфектам, і крыніц можа быць вельмі шмат. Ну і вось я хацеў паказаць такія найбольш такія ключавыя групы рэчываў з прыкладам, які актуальны менавіта для краін Еўропы. Хлор. То есть выкарыстоўваецца водападрыхтоўкі ў басейнах і хімічнай прамысловасці. У меня, напрыклад, на хлор вельмі такая хуткая рэакцыя вачэй, слізістая вачэй. Там я ў басейны вельмі хацеў бы хадзіць, але калі там выкарыстоўваць хлор для абеззараджвання, для мяне это будзе праблема пасля надоўга. То есть не толькі вочы, ну, напрыклад, павышаная канцэнтрацыя хлору, гэта таксама уплыў, перш за ўсё, на дыхальныя шляхі. Ну і то, што ён выкарыстоўваецца вельмі шырока ў муніцыпальнай інфраструктуры, это таксама павышае рызыку. Так што калі у вас ёсць станцыі водападрыхтоўкі, ёсць басейн, ёсць прадпрыемствы хімічнай прамысловасці, хлор там можа быць, і рызыка ад гэтага аб'екта будзе вялікая. Аміяк таксама дастаткова шырока выкарыстоўваецца, нягледзячы на тое, што яго ёсць цэлыя праграмы замены на фрэоны, але у халадзільных установках на аб'ектах харчовай прамысловасці і выкарыстоўваецца менавіта аміяк. І ён небяспека вельмі вялікая, таму што выклікае удушша, хімічныя апёкі, і часта аміяк перавозіцца чыгуначным транспартам, або, напрыклад, калі як угнаенне аміячная вада выкарыстоўваецца, то і аўтамабільны транспартам, то есть часта крыніцай гэтага газу становіцца аварыі на гэтым транспарце. Вось. Фазген. Рэчыва, якое калісьці выкарыстоўвалася як баявая атрута і ў Першую сусветную вайну, і быццам там другую немцы спрабавалі выкарыстоўваць. Але зараз гэта адна з хімічных сыравін на хімічных прадпрыемствах і фармацэўтычных фабрыках. То есть для вытворчасці пластыкаў, некаторых лекавых сродкаў фазген выкарыстоўваецца. І ён выклікае вельмі цяжкае паражэнне лёгкіх, і пры гэтым наступствы гэта могуць быць нават з затрымкай. Яшчэ адна група небяспечных рэчываў, дарэчы, які выкарыстоўваецца ў быту, это кіслоты шчолачы. Сярод кіслот гэта серная, азотная і саляная кіслоты. Яны выкарыстоўваюцца, напрыклад, у металургічнай прамысловасці, хімічнай прамысловасці, для вырабу акумулятараў серная кіслата, і выклікаюць моцныя хімічныя апёкі менавіта праз свае пары. Ну і рызыка вялікая, таму што гэтыя кіслоты пры кантакце з іншымі рэчывамі могуць нават выклікаць выбухі і пажары. Ну і гідраксід натрыю, або то, што мы ведаем як каўстычная сода, выкарыстоўваецца не толькі ў быту, каб прачышчаць трубы, але і як сыравіна ў папяровай, тэкстыльнай, харчовай прамысловасці. Небяспека вельмі вялікая, нават на упаковке вот этих всех кротоў і іншых там сродкаў бытавых можна прачытаць, што беражыце вочы, потому што можа выклікаць гэтыя рэчыва моцныя апёкі скуры і вачэй.
Яшчэ одна група гэта гаручыя выбухова-небяспечныя рэчывы. Это перш за ўсё газы, вуглевадароды, прапан, бутан, метан, які выкарыстоўваюцца як бытавое паліва і паліва для транспартных сродкаў, энергетыкі. Ну і небяспека вельмі вялікая, таму што сумесь гэтых газаў з атмасферным паветрам можа ўклікаць моцныя выбухі і пажары. І выбухі вось гэтых даже нават прыроднага газа у бытавых умовах яны час ад часу сустракаюцца, праяўляюцца шмат якіх гарадах і прыводзяць да разбурэнняў. Ну і другая група сярод гэтай другой прыклад гэта бензін і іншыя нафтапрадукты, таксама шырокае ўжыванне як паліва для транспарту і вельмі вялікая небяспека пажараў, конечно, і небяспека пасля таксічнага дыму. Яшчэ одна група, з якой мы сустракаемся як напрамую, так і ўскосна, гэта пестыцыды і аграхімікаты. Перш за ўсё тут трэба сказаць пра арганафасфаты, якія выкарыстоўваюцца ў сельскай гаспадаркі і валодаюць нервова-паралітычным дзеяннем, то есть рызыка пры неправільным абыходжанні з імі, хто асабліва працуе ў сельскай гаспадаркі, это можа быць нават выпадковае або наўмыснае атручэнне. Ну і, конечно, гербіцыды і інсектыцыды, якія як і ў сельскай гаспадарцы выкарыстоўваюцца, так і прадаюцца для тых же самых дачнікаў. І небяспека вельмі вялікая, таму што шмат якія гербіцыды, інсектыцыды, сінтэтычныя хімічныя рэчывы, у іх нават ёсць хранічныя наступствы, яны здольны накаплівацца ў арганізме, ў экасістэмах і вельмі доўга на іх уздзейнічаць. Так што вельмі трэба асцярожна з імі абыходзіцца. Ну і што я хацеў бы яшчэ звярнуць на якую групу рэчываў, гэта так званыя другасныя хімічныя прадукты пажараў. Это перш за ўсё дыаксіны, цыяніды, аксіды азоту. Ну, узгадайце, напрыклад, такую традыцыю, калі у вёсках калісьці на святы купалы летом спальвалі тыя ж самыя шыны ад трактароў, ад аўтамабіляў. Густы чорны дым, это ён быў не такі уж і это быў не просто паветра, не просто паветра. Гэта была сумесь самых розных небяспечных рэчываў, аксідаў азоту, цыянідаў, дыаксінаў. Дыаксіны навогуле, дарэчы, в навакольным асяроддзі здольны вось якраз яны з трактарных шын пры гарэнні ўтвараюцца. Это прадукт спалучэння хімічных рэчываў, якія маюць бензольную малекулу і атамаў хлору. Дыаксіны раскладваюцца толькі пры тэмпературе 800 градусаў. То есть это означае, калі яны трапяць у прыроду, яны там застаюцца навечна і робяць сваю, выконваюць злую гульню з нашым арганізмам. Так што ніколі не дышыце дымам ад агню, ад пажараў і так далей. Дарэчы, нават дым, які ўтвараецца, напрыклад, пры вянжэнні розных мясных прадуктаў, і он таксама не вельмі бяспечны, таму што могуць утрымоўвацца бензапірэн. Дарэчы, это якраз рэчыва, якое валодае кансервуючымі здольнасцямі, то есть эти ўсе прадукты вэнжаныя, яны утрымоўваюць сабе бензапірэн як кансервант, таму не сапсуюцца. Так што, але гэта канцераген, з якім трэба вельмі асцярожна абыходзіцца. Так што вельмі трэба ведаць сімптомы і што рабіць, калі вы разумееце, што у навакольнае асяроддзе трапіў той ці іншы газ. Я зрабіў такую таблічку. Шмат тут тут не так шмат рэчываў, то есть хлор, аміяк, фазген, серныя азотныя кіслоты, гідраксід натрыю, прапан, бутан, метан, бензін і іншыя нафтапрадукты, арганафасфаты, нервова-паралітычныя рэчывы, ну і таксічны дым. Гэтая прэзентацыя будзе даступна, відэозапіс будзе даступны. Зараз не так у нас шмат часу, каб па розных рэчывах мы маглі прайсціся. Я вам прапаную іх самастойна гэта ўсё пачытаць і памятаць это ўсё. Дарэчы, я хацеў бы яшчэ дадаць, што наконт аміяка, то есть дастаткова часта сустракаючыся пры аварыях газу, адзін з першых спосабаў абароны ад яго гэта нейкая мокры платок, шматслойная маска мокрая, таму што вада, яна пераўтварае
пары аміяку ў вадкасць, і гэта ўжо меншае зло для нашага арганізму. То есть NH3, аміяк пераўтвараецца NH4OH, і гэта ўжо іншае ўздзеянне, то есть больш такое мягкае ўздзеянне. Так што такі спосаб абароны ад аміяка. Ну і агульныя правілы, што пры нейкай хімічнай негатыўнай сітуацыі прыоритет номер один – гэта выйсці з зоны ўздзеяння. То есть нават калі часам бываюць выпадкі, калі там распыляюць там перцовыя балончыкі дзе-нибудь у закрытым памяшканні, у метро, дзе яшчэ-небудзь. То есть таксама выйсці з зоны ўздзеяння, то есть па магчымасці. Па-першае, калі вы на адкрытай прасторы, то рухацца супраць ветру. То есть ветер каб здуваў усе гэтыя хімічныя рэчывы або перпендыкулярна да яго. Зняць забруджанае адзенне, таму што вы, калі знаходзіце ў шчыльным воблакі гэта хімічнага рэчыва, яно прапітваецца адзенне і будзе ўжо пасля ўздзеяння праз скуру. І прамываць вадой, чыстай вадой, не выкарыстоўваць нейкія там хімічныя нейтралізатары. Ну і, канешне, звяртацца пры пагаршэнні стану да медыцынскай дапамогі, таму што хімічнае атручванне, яно дастаткова моцнае, то есть это уплыў і на лёгкія, это і ўплыў на тую ж самую кроў, на скуру і на ўнутраныя органы. Другая група з гэтай катэгорыі небяспек – гэта біялагічныя пагрозы, біялагічныя надзвычайныя сітуацыі. Но гэтая ацэнка, гэтыя дадзеныя заснаваны на рэгіянальных фактарах і на эпідэміялагічных тэндэнцыях у Усходняй Еўропе і падыходах грамадзянскай абароны. Ну, якія прыкметы? Прыкметы, конечно, гэта то, што на нейкай тэрыторыі пачынаецца нейкі рост захворванняў, інфекцыйных захворванняў з цяжкімі сімптомамі, без зразумелай прычыны і адсутнасцю эфекту звычайнага лячэння. Што можа быць на нашай гэтай усходнееўрапейскай прасторы? Это розныя эпідэміі і пандэміі. Ну, па-першае, той жа грып, вельмі розныя формы, розныя штаммы. Доказана, што штаммы грыпа могуць змяняцца вельмі хутка пад уздзеяннем розных фактараў навакольнага асяроддзя. Это ковід-падобныя вірусы, это дзёр, коклюш, туберкулёз, то есть вельмі вялікая правдападобнасць, але наступствы могуць быць нават катастрафічныя. Чаму? Таму што міжнародныя кантакты, людзі ездзяць з краіны ў краіну, высокая урбанізацыя, таксама зніжэнне вакцынацыі ў асобных групах. І выніку это не толькі страты здароўя, але эканамічныя страты, гэта абмежаванне руху, таму што ўводзяць каранціны, і, конечно, гэта перагрузка медыцынскіх устаноў. Другі тып біялагічных надзвычайных сітуацый – это зоанозы, то есть гэта інфекцыі жывёльныя. І тут можа быць і афрыканская чума свіней, гэта птушыны грып, лептаспіроз, бруцэлёз. І для нашых краін, напрыклад, Беларусь, Польша, Літва, гэта вельмі правдападобныя рызыкі з дастаткова буйнымі наступствамі. Ну, сельская гаспадарка, памятаеце, калі у Беларусі, у Польшы былі вялікія вось гэтыя эпідэміі афрыканскай чумы свіней, вымушаны былі выразаць не толькі прыватнае пагалоўе, але нават і індустрыяльнае, то есть свінафермы закрываліся. І гэта можа мець вялікія як эканамічныя, так і харчовыя наступствы. Трэці тып – это ўспышка небяспечных інфекцый у закрытых калектывах. Ну, маецца на ўвазе, напрыклад, школы, інтэрнаты, казармы. І тут можа быць як бактэрыяльныя інфекцыі, ковідападобныя вірусы, і верагоднасць дастаткова вялікая, з наступствамі сярэднімі. Конечно, такая надзвычайная ситуация, она прымушае ўводзіць карантин, локальный карантин. Ну и перш за ўсё, калі мы говорим про закрытыя калектывы, то есть там школы, интернат, казарма военная, это адразу будзе часовы параліч гэтай установы. Чацвёрты тып – это антыбіётыкарэзістэнтнасць. Тут маецца на ўвазе под гэтай абрэвіатурай МРСА схавана інфекцыя залатога стафілакока и таксама устойлівый туберкулёз. Вот это расшифровывается
метилрезистентный стафилококус ауреус, то есть метицилин устойчивый золотый стафилокок, бактерия, якая не падаецца дзеянню многіх распаўсюджаных антыбіотыкаў, і таму гэта інфекцыя, якія вось яна выклікае, она лечыцца значна складаней. Ну і вот чаму гэты залаты стафілакок небяспечны, таму што стандартныя антыбіотыкі не працуюць, лячэнне вельмі доўгае, дарагое і высокае рызыку усложнення, як будзе па-беларуску, ускладненняў, асабліва ў пажылых людзей з аслабленым імунітэтам і пацыентаў у бальніцах. Ну і якія захворванні можа выклікаць этот залаты стафілакок? Гэта інфекцыі скуры мягкіх тканак, гнойнікі, фурункулы, інфекцыя ран пасля аперацыі, пнеўманія, заражэнне крові, інфекцыя касцей і суставаў. Ну і дзе найчасцей сустракаецца такое МРСА? Гэта бальніцы дамы састарэлых, як в одном из беларускіх гарадоў гаварылі, што там хутчэй трэба бальніцу знішчыць напалмам, чым яе закрываць на пазбаўленне ад залатога стафілакока. То есть гэта вельмі шкодная рэч, напрыклад, для радзільных дамоў, для аперацыйных тых жа самых. І яшчэ праблема залатога стафілакока ў тым, што ён можа нават у некаторых людзей на скуры жыць без сімптомаў, але быць небяспечным пры траўмах або зніжэнні імунітэта. І лёгка перадаецца там праз рукі, кантакты, праз агульныя нейкія рэчы. І то есть гэта вот этот залаты стафілакок, МРСА, гэта зараз рэальная праблема сучаснай медыцыны, якая ўзнікла праз празмернае і неправільнае выкарыстанне антыбіотыкаў. Пяты тып – гэта харчовыя і водныя інфекцыі. Ну, прыкладамі з'яўляецца сальманелла, эшерихия коли у паверхневых вадаёмах і норавірусы. То есть вялікая верагоднасць у нашых краінах. Но наступствы яны такія больш, конечно, лакальныя, і гэта все звязана з тым, што то есть гэта наступства, напрыклад, камунальных аварый, дрэннай санітарыі, паводак, калі рэчывы зачышчальных збудаванняў змываюцца ў рэкі. Вот вялікая праблема пасля паводак – гэта затапленне сельскіх тэрыторый з звычайнымі вясковымі туалетамі. Драўляны домик называется с дыркой. То есть гэта прамы шлях да павышэння вось этих водных інфекцый у навакольным асяроддзі. І могуць стварацца як то есть дастаткова небяспечныя сітуацыі, таму што траплянне і можа быць у крыніцы пітной вады і так далее. Наступная група – это лабараторныя інцыдэнты. То есть инциденты в лабораториях, медустановах при порушениях биобезпеки и выпадковом заражении. То есть оно редко бывает, конечно, але наступствы могут быть нават, не только сярэднія, але и буйные. Локальная, конечно, надзвычайная ситуация, але это потенциально небяспечная ситуация, якую адразу трэба изолировать. Ну и апошні тип такой биологичной погрозы – это биосаботаж, то есть навмысное распаўсюджванне, биотеррор, можно так сказать. Конечно, это вельмі редкая верагоднасць, але наступствы могут быть катастрофичные. Уявите, где-нибудь там у городе, буйным городе, кто-нибудь на станции водоподрыхтоўкі бактерию, вирус выпустить в воду, якая ідзе по трубу. Все, весь город будет заражен. То есть и тут могут быть особливость, во-первых, высокопсихологичная шкода, то есть это паника может возникать, нават недавер до систем забеспячэння и выкликать жесткие меры бяспеки. Ось. Так что памятайте, что вось биологичная надзвычайная ситуация, яны, як і хімічная, часам пачынаюцца вельмі ціха. І асноўная небяспека – это хуткасць распаўсюджвання і недооценка рызык. Я хотел бы прапанаваць некалькі алгарытмаў дзеяння пры біялагічных пагрозах. То есть одна из таких базовых – это калі з'яўляецца інфармацыя пра небяспечную інфекцыю або вы адчуваеце нейкія падазроныя сімптомы, то першае – гэта спыняць контакты, то есть застацца дома, мінімізаваць зносіны з іншымі нават у сябе дома. Ацаніць сімптомы, то есть што у вас тэмпература, ці кашаль, ці слабасць, ці высыпанне, ці дыарэя. Трэцяе – это изолявацца. Четвертое – это звернуться по офіцыйную інфармацыю, то есть паслухаць, магчыма, ёсць абвестка нейкая ад гарадской адміністрацыі або пазваніць на медыцынскую гарачую лінію. І, конечно, калі ваши сімптомы не спрыяюць вашаму здароўю, то есть адчуваеце
рэзкае пагаршэнне здароўя, то звяртацца па медыцынскую дапамогу по тэлефону, то есть выклікаць да сябе, не ідучы самастойна у бальніцу. Ну і, конечно, выконваць указанні медыцынскіх супрацоўнікаў, нават калі яны вам быццам бы здаюцца лішнімі. Галоўны тут прынцып лепш перастрахавацца, чым стаць крыніцай распаўсюджвання, так званым нулявым кліентам. Калі вы разумееце, што у вас все-таки сімптомы інфекцыйнага захворвання, ніякім разе не ісці на працу і вучобу, то есть не заражаць іншых, надзець маску, калі побач ёсць іншыя, паведаміць сваім блізкім, з кім кантактавалі, ні ў якім разе не прымаць самастойна антыбіотыкі, сачыць за станам сваё здароўе, ну і тэрмінова выклікаць хуткую, калі у вас з'яўляецца цяжкае дыханне, не збіваецца высокая тэмпература і рэзка пагаршаецца стан. Конечно, вельмі добра, каб побач, конечно, на адлегласці знаходзіўся хтосьці, хто будзе ваш стан кантраляваць, але тым не менш памятаць пра гэта. Ну, калі все-таки абвяшчаецца эпідэмія або пандэмія, это адразу, па-першае, большасці выпадкаў вводзіцца каранцін на пэўнай тэрыторыі, і вам таксама трэба памятаць, што трэба скарачаць сацыяльныя кантакты, пазбягаць месца збору людзей, выконваць правілы гігіены, мыла ёсць, мыццё рук, говорыць, нават з вуліцы просто прыходзіце, все роўна трэба мінутку мыць рукі з мылам, каб абезапасіць сябе ад патэнцыйных носьбітаў інфекцыі. Ну і не дакранацца твару. Запас лекаў, каб быў у вас, ежа на 3-7 дзён, калі раптам абвесіць каранцін і забарону на выхад з дому. Ну, калі рэкамендуецца вакцынацыя, не баяцца яе, ну і, конечно, не распаўсюджваць чуткі. Памятаць, што паніка, она шкодзіць часам больш, чым вірус ці інфекцыя. Ну і што нельга катэгарычна рабіць? Ігнараваць сімптомы, самастойна лечыцца антыбіотыкамі, хаваць хваробу ад іншых і ад сябе, распаўсюджваць чуткі і парушаць ізаляцыю. То есть біялагічнай пагрозы не відаць, але іх наступствы могуць сапраўды быць вельмі рэальнымі, і разумныя і своечасовыя дзеянні яны зніжаюць рызыку для ўсіх. Яшчэ адна група пагроз — гэта радыяцыйныя і ядзерныя пагрозы. Яны, як мы ўжо гаварылі, яны могуць быць, і самае галоўнае, памятайце, што гістарычны досвед чарнобыльскай катастрофы паказаў, што затрымка інфармацыі яна каштуе жыццё. І асабліва гэтай пагрозы небяспечная, бо радыяцыя не мае паху, колеру, густу, яна не адчуваецца нашымі органамі пачуццяў. І самый галоўны прыкмет, ну, конечно, не думай, што у вас дома ёсць дозиметры, і вы будете уключаць іх перыядычна, каб мераць узровень радыяцыі. Это, перш за ўсё, это нейкія паведамленні пра аварыі на аб'ектах, звязаных з радыеактыўнымі матэрыяламі, атамнай энергетычнай індустрыі. Гэта нейкія абмежаванні да доступу да тэрыторыі. Я думаю, вы самі можаце вызначыць, дзе знаходзяцца такія аб'екты, то есть яны дастаткова вядомыя. Ну і, конечно, рэкамендацыі заставацца ў памяшканнях. Но у розных краінах ёсць, конечно, існуе розныя тыпы адкрытасці такой інфармацыі. Ну, у краінах Еўрасаюзу, в прынцыпе, пры аварыях на аб'ектах ядернай энергетыкі, напрыклад, тоже Францыі або у Брытаніі, конечно, паведамленні былі дастаткова аператыўныя для насельніцтва. Ну і асновы бяспекі вось пры гэтых пагрозах хімічных, біялагічных, радыеактыўных і ядзерных — это тры словы. Это схавацца, ізалявацца і чакаць. Схавацца — это значыць быць у памяшканні, выбіраць месцы без вокнаў, спусціцца ніжэй, калі магчыма. Ізалявацца — гэта значыць зачыніць вокны і дзверы, адключыць вентыляцыю. Як, перш за ўсё, ну, вентыляцыя па правілах яна павінна вызмываць паветра з памяшкання. Калі раптам з вашых вот этих вентыляцыйных рашотак паветра ідзе да вас, да пакоя, гэта у вас неправільна наладжана вентыляцыя. Зашчыліць шчыліны тканінай або скотчам, то есть вот нават імпразаваная ізаляцыя, она значна зніжае ўздзеянне шкодных рэчываў. Ну і чакаць. Па-першае, не выходзіць з памяшкання без указанняў, не распаўсюджваць чуткі, сачыць за надзейнымі крыніцамі. То есть важна чакаць афіцыйных паведамленняў і выконваць іх дакладна. І, конечно, не выходзіць самастойна праверыць
калі няма дакладнай інфармацыі. Ну і самадапамога і ўзаемадапамога вельмі важны. То есть па магчымасці, калі все-таки вы трапілі пад уздзеянне гэтых пагроз, хімічнай, біялагічнай, радыактыўнай, ядзернай, то дапамагаць зняць, ізаляваць забруджанае адзенне, больш, канечнасці, біялагічнае, хімічнае па верагоднасці, вымыць адкрытыя участкі скорай вадой з мыла, не выкарыстоўваць нейкія хімічныя агрэсіўныя сродкі без указанняў і змяніць адзенне. Ну і ўзаемадапамога – это дапамагаць, не набліжаючыся без патрэбы, выкарыстоўваць сродкі абароны, это маска, пальчаткі гумавыя, дзейнічаць павольна і паслядоўна, ну і абавязкова выклікаць экстрэнныя службы. Блок дэзінфармацыі і кібербяспекі. Час такі, што у сучасных крызісах небяспека часта пачынаецца не з выбуху, не з аварыі, а з некага паведамлення ў тэлефоне. То есть фейкавая навіна, некі пост панічны, галасавое паведамленне ад знаёмага могуць нанесці шкоду не менш, чым фізічная пагроза. І таму інфармацыйная кібербяспека – гэта не дадатковая тэма, а частка асабістай абароны. Як дэзінфармацыя можа выклікаць паніку? Но інфармацыя павінна тлумачыць, што адбываецца, даваць зразумелыя дзеянні і мець крыніцу. Ну а паніка, яна выклікае страх, непрадказальнае дзеянне, заклікае распаўсюдзіць як мага хутчэй, не тлумачыць, што рабіць. І вось у крызіснай сітуацыі вельмі важна задаць сабе 3 простыя пытанні. Хто з'яўляецца крыніцай інфармацыі? Што мне прапануюць зрабіць? І што будзе, калі гэта аказваецца хлуснёй? І міжнародны досвед паказвае, што людзі найбольш уразлівыя да панікі, калі стомленыя, напалоханыя і перагружаныя інфармацыяй. І говораць, трэба фільтраваць усю інфармацыю. Ну і фейкі. Фейкі – гэта не памылкі, гэта мэтанакіраваныя інструменты ўздзеяння, якія правакуюць паніку, перагружаюць экстрэнныя службы, падштурхоўваюць людзей да небяспечных дзеянняў, ну і падрываюць давер паміж людзьмі. І падчас самых розных крызісаў фейкі выкарыстоўваюцца мэтанакіравана як частка гібридных аперацый. І людзі часта апынаюцца паміж недаверам да афіцыйных крыніц, потокам чутак, і гэта стварае такі вакуум, якім фейкі распаўсюджваецца асабліва хутка. Ну і высокі, то есть зараз у ўсіх нас высокі ўзровень доступу да інфармацыі. То есть ён не гарантуе якасці. То есть фейкі часта маскіруюцца пад экспертнае меркаванне. Ну і калі вот такое одно з есть правіл в адносінах да фейкаў, што калі інфармацыя у вас выклікае моцныя эмоцыі, правярайце яе двойчы. То есть спачатку астыньце і праверце. То есть не дзейнічайце адразу. І у крызіснай сітуацыі вельмі важна таксама лічбавая бяспека, таму што у крызіснай сітуацыі інтэрнэт становіцца як крыніцай інфармацыі, як сродкам сувязі, так і мішэнямі для атак. І асноўнымі рызыкамі это з'яўляюцца розныя фішынгавыя паведамленні, падробленыя сайты дапамогі, узлом аккаунтаў і збор персанальных дадзеных. Ну, я сам быў ахвярай фішынгавых спасылак, згубіў, правда, 220 рублёў калісьці, прадаў, так называецца, тэлевізор стары. Ось. І дзякуючы гэтай сітуацыі у мяне ўжо наконт, называецца, уласны вопыт паказвае, што любыя паведамленні, якія падобны на фішынгавыя, 100 разоў трэба правяраць. То есть ніколі не пераходзіць па падазроных спасылках, як бы і да вас не прыйшлі. На e-mail, праз SMS, не вводзіць дадзеныя без праверкі сайта, выкарыстоўваць заўсёды на сваіх гаджетах двухфактарную аўтэнтыфікацыю, каб вас не ўзламалі, і не публікаваць лішнюю інфармацыю пра сябе і іншых. То есть, і каб не было спалучэння, напрыклад, вашего імя, прозвішча, месца пражывання, нумару пашпарту, або там карты побыту, даты нараджэння, песела ў Польшчах і так далее. То есть важна ўлічваць рызыкі лічбавого кантролю і сачэння і быць асцярожнымі там з дабрачыннымі і тэрміновымі запытамі. Нават калі нехта просіць вам штосьці там перавесці, ну, праверыць, хто гэта, сапраўды чалавек
патрэбен там нейкай дапамогі, хто гэта, так, ну, шмат таких ёсць жартаўлівых ролікаў, да, там калі жанчыне званяць і гавораць, што яе сын там трапіў у аварыю, ему трэба тэрмінова дапамога, так, ну, жанчыны нават этого сына ніколі не было, потому што яе дачка. Розныя ёсць цікавыя смешныя гісторыі, але гэта ўсе смешныя гісторыі, яны заснаваны на рэальных падзеях, якія адбываліся у адносінах вось да лічбавай бяспекі. Ну і апошні наш блок — гэта ваенныя пагрозы і паветраная небяспека. Ну, калі гаворка ідзе, заходзіць пра ваенныя пагрозы, то есть я не хацеў бы вас моцна пужаць, але многие адразу думаюць пра фронт, пра зброю, салдат, але нават для людзей, мірных людзей, для людзей, якія жывуць не ў краінах, дзе адбываюцца ваенныя дзеянні, асноўная небяспека выглядае інакш. То есть гэта можа быць паветраная пагроза, ну, напрыклад, тыя ж дроны, якія заляталі ў Польшу, нейкія выбухі, абломкі, хвалі удараў. Напрыклад, у Польшы там 20 дронаў, якія заляцелі, выклікалі вельмі такую эмацыйную рэакцыю у военных структурах, і нават падымалі знішчальнікі F-16, эти дроны збівалі ракетамі, кожная там по 150 000 евро. І самае цікавае, што быццам бы ні адзін дрон не пацярпеў ад гэтых ракет, але ад гэтай ракеты пацярпеў звычайны мірны дом. Так што памылкі бываюць пры военных атаках розныя, і, ну, церпяць простыя людзі. Ну і вось вопыт апошніх гадоў, асабліва украінскі вопыт, паказвае, што пры ваенных пагрозах выжыванне залежыць не ад удачы, а ад паводзінаў. І нацыянальныя кантэксты могуць адрознівацца, але базавыя правілы пры ваенных пагрозах яны застаюцца аднолькавымі. Ну вот, калі паветраная атака, то есть это ракеты, авіяцыя, то есть любая паветраная атака — гэта не момант для назірання. Я памятаю падзеі у Венесуэле, калі там это амерыканскія пехацінцы на верталётах там арыштоўвалі всякіх людзей, захоплівалі розныя аб'екты, і журналіст засняў нейкага мясцовага хлопца, які там на мапедзе ехаў, яго спрашваюць: куды ты едзеш? А, я там паляцелі верталёты ў той бок, паеду туды паназіраю, чаго яны туды паляцелі. Асноўны алгарытм пры паветранай атакі не ігнараваць сігналы небяспекі. То есть сигнал оповещения, выбух, удалечения або резкое изменение ситуации не означает, что вам трэба чакаць, калі гэты сигнал паўтарыцца. То есть откладывание на хвілінку, яно каштуе жыцця. Як мага хутчэй пакідаць небяспечную зону? То есть калі, ну, дай бог, каб мы не трапілі под такую ситуацию, але все-таки адкрытая прастора, вуліца, транспартны сродак — гэта ўжо небяспечная зона. Хавацца, а не уцякаць без мэты, потому что бег без разумення, куды вы бяжыце, это адна з самых небяспечных рэакцый. Ну і, конечно, калі вы знаходзіцесь дома, гэта трымацца далей ад вокнаў, і калі каля дома, ад фасаду, потому что большасць раненняў ад шкла. Нават калі паветраныя атакі, калісьці ў Вялікую Айчынную вайну, савецка-нямецкую вайну, вокны заклеівалі там у Ленінградзе, у іншых гарадах крыж-накрыж, так? Ну, зараз пры цяперашніх шкло-пакетах такое не дзейнічае. Лепш, конечно, напрыклад, вокны закрыць шчыльнымі нейкімі там або ралетамі, або шчыльнымі шторамі, каб пазбегнуць ось абломкаў шкла пры нейкай там пры выбуху на звонку. Укрытие, что подыходит, а что не. То есть не кожное памяшканне с дахом, оно з'яўляецца укрыццём. Что лічыцца адносна небяспечным? Подвалы, цокольные поверхи, заглыбленные памяшканні без вокнаў, станции метро и капитальные будынки с толстыми стенами, капитальными стенами. Что не з'яўляецца укрыццём? Балконы, подъезды с вялікімі вокнамі, аўтамабілі, ліфты і драўляныя пабудовы. Самая небяспечная зона, вот нават украінскі вопыт паказвае, это каля вокнаў і на верхніх паверхах. І нават калі падвалы не абсталяваныя, то есть нават пусты падвал, ён лепшы за кватэру з вокнамі. І важна, конечно, загадзя, вот мы говорили про чек-лісты папярэдні раз, што важна ведаць, дзе знаходзяцца прыдатныя ўкрыцці, а не шукаць іх у момант пагрозы, калі кожная хвіліна з'яўляецца каштоўнай. Ну і асноўнымі памылкамі, якія каштуюць жыцця, гэта хацеў бы абагульніць то, што я пагляджу, што там,
То есть назіранне з вакна адна з самых частых прычын траўмаў. Здымкі і трансляцыя, жаданне зняць гісторыю часта пераважае над інстынктам самазахавання, ігнараванне першых сігналаў трывогі. Людзі чакаюць потым, якое можа не наступіць, неправільны выбар укрыцця. Нагадываю, что подъезд с окнами горше за подвал без освятления, и паника, безладный рух, потому что бег без мэты он стварает додатковые рызыкі. То есть выживают не самые смелые, а самые паслядоўныя. И паветраная небяспека гэта не про войну у целом, это про конкретные хвіліны и конкретные рашэнні. То есть калі вы ведаеце, где ваше укрыццё, разумееце, калі як рэагаваць, не робіце фатальных памылак, это вы значна павялічваеце свае шансы. Ну і ось я хацеў бы прапанаваць на такой як бы заключны блок, што можна зрабіць. То есть наш курс ён быў про тое, як змяніць спосаб мыслення, спосаб паводзінаў. І адна з ключавых рэчаў гэта ліст гатоўнасці. Гэты чек-ліст это не ідэал. Гэта адказы на пытанне, ці сталі вы больш падрыхтаванымі, чым былі да нашага курса з профзаняткаў. І вось паспрабуйце на гэты пытанні адказаць сумленна. І калі, то есть вот блокі разумення мыслення, асабістая і сямейная гатоўнасць, дом і рэсурсы, дзеянні ў крызісе, інфармацыі ўзаемадзеяння. І калі большасць пунктаў адзначаныя, значыць наш курс выканаў сваю задачу. Ну і самая распаўсюджаная памылка сказаць: я калі-небудзь гэтым займуся. Вось. Так што рэкамендацыі, што рабіць после нашых заняткаў. То есть каб веды не зніклі, важна скончыць пачатае. То есть калі вы пачалі рабіць свае планы сямейныя А, Б, С, дарабіце іх. Калі вы пачалі збіраць сваю трывожную валізку і запасы дома, дарабіце іх. Перыядычна, конечно, абнаўляйце раз на 3-6 месяцаў. Абмяркоўвайце гэтыя свае планы і свае дзеянні з сям'ёй і блізкімі. Ну і карысна, конечно, правесці вот гэты хатны аўдыт бяспекі, про які мы гаварылі на папярэдніх занятках, пагаварыць з суседзямі, можа быць, запісацца на курсы першай медыцынскай дапамогі. Ну і, конечно, сачыць за зменамі рызык у рэгіёне. Той чек-ліст рызык, про які мы гаварылі на першым занятку, яго трэба перыядычна карэктаваць. То есть падрыхтаванасць гэта не стан, гэта працэс, які робіць жыццё больш устойлівымі. Ну і каб паглыбляць веды, варта знаёміцца з мясцовымі планамі бяспекі і эвакуацыі, карыстацца надзейнымі інфармацыйнымі крыніцамі, развіваць лічбавую гігіену і крытычнае мысленне, ну і аддаваць перавагу практычным навыкам і не спажываць інфармацыю праз страх. І вось гэты наш курс, ён, конечно, не робіць вас экспертамі, ён робіць вас больш падрыхтаванымі, больш упэўненымі і менш бездапаможнымі. Так што ў свеце, цяперашнім свеце, дзе шмат невызначанасцей, гэта ўжо вялікая перавага. Так што няхай веды, якія вы тут атрымалі, яны вам ніколі не спатрэбяцца на практыцы, але заўсёды будуць з вамі. Так што дзякуй за ўвагу і ўдзел.